Сёння Саша і Вера дапамогуць нам даведацца, як беларусы рэагуюць на грудное выкормліванне ў грамадскіх месцах. Хадзім! Ужо нашмат болей прызвычайных да гэтага людзей, але ёсць іншае пытанне. Вось мы пагулялі, і цяпер нам трэба схадзіць у прыбіральню. Што рабіць, калі прыбіральню трэба схадзіць маці? Галілео, цудоўнае месца, тут ёсць дзіцячы пакой. Заходзім. Вось цудоўна, гэта той рэдкі дзіцячы пакой, дзе ёсць унітаз, хаця ён і дзіцячы. Галоўнае пытанне, куды ў гэты момант я падзену дзіцёнка, каб я магу яго зашпіліць. Але Вера ўжо такая вялікая, што не будзе сядзець і чакаць, пакуль я схаджу ў прыбіральню. Ёсць крэсла, але тут дакладна я не пасаджу дзіцёнка, бо ён заваліцца. Адзіны варыянт, які сёння мне падыходзіць, мабыць, гэта пасадзіць Веру на падлогу. Я цудоўна бы вырашыла крэсла дзіцячае, як для кармлення, каб туды яго можна было пасадзіць на пару хвілін. У параўнанні з тым, як людзі рэагавалі на грудное выкормліванне 5 год таму з маім першым дзіцёнкам, сёння ўжо практычна ніхто ні на што не рэагуе.